Отец Сергей, мы вітаем вас і дзякуем за магчымасць данесці да людзей важную інфармацыю. І яна мне падаецца неабходнай, тым больш, што зараз у сацыяльных сетках вернікі шмат спрачаюцца наконт таго, ці трэба ісці ў царкву ў гэты складаны час. Некаторым часам да сённяшняга дня свяцейшы патрыарх Кірыл звярнуўся да ўсіх вернікаў з заклікам застацца дома і адмовіцца часова ад прыняцця ўдзелу ў набажэнствах. Ён прапанаваў усім жадаючым, застаўшыся дома, глядзець у онлайн-рэжыме ўсе набажэнствы, якія транслююцца у досыць якіх варыянтах. І мы таксама уяўляем сваю адказнасць за бяспечнасць прыхажан у нашых храмах, і мы робім ўсё дзеля таго, каб умовы, у якіх правяцца набажэнства, былі бяспечнымі для ўсіх, хто апынуўся у нашых храмах. А як увогуле зараз працуюць святары з насельніцтвам? Ці прымаюцца нейкія меры? Мы адпаведна з загадамі і з рэкамендацыямі нашых эпідэміялагічных служб робім стэрылізацыі, праветрыванне, санітайзеры, часцей ладзім уборку ў храмах, таксама духавенства на споведзях выкарыстоўвае, калі ў тым ёсць неабходнасць, ватна-марлевыя павязкі і прымае іншыя меры бяспекі ў адпраўленні набажэнстваў. Таму мы не заклікаем наогул адмовіцца ад удзела ў набажэнствах, але мы заклікаем устрымацца і застацца дома хворых і слабых. Застацца дома ўсіх тых, для каго рызыка заражэння пры наведанні храма занадта вялікая. Гэтым людзям мы прапануем таксама, застаўшыся дома, глядзець на дадатковыя трансляцыі, якія мы зладзім у супрацоўніцтве з БГТРК. Дзякуй Богу, яны пашлі нам насустрач. І таксама мы плануем на Пасху накопліваць людзей дзеля асвячэння пасхальнай ежы не на тэрыторыі самого храма, а каля яго. Мы спадзяемся, што такім чынам мы зможам менш шчыльнымі зделаць натоўп і больш бяспечнымі для ўсіх, хто наведае царкву ў гэтыя дні. Ну і мы таксама будзем намагацца пазбягаць тых абставін, якіх натоўп будзе павялічвацца. Таму спадзяюся, што мы все разумеем тую адказнасць, і тую рызыку, з якой мы маем сутыкнуцца гэтыя дні. А якія онлайн-трансляцыі прапануе нашим вернікам царква ў гэтыя дні? Трансляцыі налажаны ўжо ў вербную нядзелю. Таксама ўсе жадаючыя змогуць назіраць за богаслужэннем Вялікага чацвярга і за богаслужэннямі пакутнай пятніцы. Ну і пасхальныя набажэнствы будуць ладзіцца ў звычайны час. Мы разумеем, што прагляд набажэнстваў па тэлебачанню – гэта непаўнаважная замена непасрэднаму ўдзелу ў набажэнстве. Але час ад часу гэта вымушаная мера, на якую трэба пагадзіцца смірэнна, лагодна, дзякуючы Богу за тое, што ёсць, і ў надзеі на тое, што калісьці будзе інакш. Калі-нікалі трэба сябе зміраць і пагаджацца на тыя варыянты, якія прапануюць нам абставіны, а праз абставіны сам Гасподзь. Але ж для большасці храм гэта сімвал бяспекі ды абароны. А як самі вернікі ставяцца да парады далучацца да набажэнстваў, не выходзіш з дому? Зразумела, мы мусім намагацца дыстанцавацца ад двух крайнасцяў. Па-першае, ад абыякавасці, нам нічога не будзе, нас Бог бараніць і гэтак далей. І другая крайнасць – гэта паніка. Да, Бог нас на самой справе ратуе, але Ён нас ратуе бараніць у тым ліку пры ўдзеле у справе нашего ўратавання, у справе нашай бяспекі медыцынскіх работнікаў, загады якіх таксама трэба слухаць. Мы спадзяемся, што прыхажане слухаюць нашы парады, якія датычацца нашага ўратавання, пытанняў веры, маралі. Урачы таксама маюць раду спадзявацца на тое, што мы будзем слухацца іх парады, якія датычацца нашага здароўя, нашага жыцця у такім у цялесным сэнсе. Отец Сергей, дзякую вам і з надыходзячым святам вас.